В сённяшнім аб'ектыве Віталь Бабін разам з вами вітаю і запрашаю на выданне па-беларуску і без цэнзуры. У прыватных арганізацыях у Беларусі з'явяцца ідэолагі. Гэта прадугледжвае дырэктыва Лукашэнкі нумар 12 аб рэалізацыі асноў ідэалогіі беларускай дзяржавы. Такі асобны дакумент з'явіўся упершыню за больш чым 30 гадоў кіравання ўзурпатара. Але чаму падобная дырэктыва спатрэбілася Лукашэнку менавіта цяпер? Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. У Беларусі сфармавалі ўласную мадэль грамадскага развіцця. Сярод яе ключавых дасягненняў суверэнны характар унутранай і вонкавай палітыкі, высокі ўзровень занятасці насельніцтва і нізкі карупцыі. Гэтае вынікае з асноваў ідэалогіі беларускай дзяржавы, якія зацвердзіў Лукашенка дырэктываю нумар 12. Што мы бачым у гэтым дакуменце і, в прынцыпе, ён адлюстроўвае гэта 30-гадовую палітыку Лукашэнкі. Гэта гібридная так званая ідэалогія. То бок яна не чагосьці новага, прынцыпова адрознення мы не бачым ад існуючых, ідэалогій. Пра неабходнасць выпрацаваць дзяржаўную ідэалогію сам Лукашенко казаў ужо не раз. Торопиться здесь нельзя. Если мы уже почувствуем, что вот у нас вот эта концепция хотя бы государственной идеологии, тогда, наверное, надо это реализовывать. Але чаму гэтая дырэктыва з'явілася менавіта цяпер? Лукашенко імкнецца замацаваць сваю перамогу над непаслухмяным грамадствам пасля псеўдавыбараў, адзначыў палітычны аглядальнік радыё «Свабода» Валер Карбалевіч. Аднак існуе і яшчэ адзін чыннік. Без палітычных рэпрэсій гэтая ідэалагічная сістэма не працуе. Мы бачым, што за апошнія 4,5-5 гадоў гэтыя рэпрэсіі ўзмацніліся. І я думаю, што ўлады вырашылі, што цяпер у спалучэнні з рэпрэсіямі гэтая ідэалагічная сістэма запрацуе. Рэалізоўваць ідэалогію беларускай дзяржавы Лукашенко загадаў ува ўсіх сферах. Аднак прыярытэтнымі назваў адукацыю, культуру, навуку ды спорт. Да таго ж ідэалагічная праца будзе абавязковай не толькі ў дзяржаўных, але і ў прыватных арганізацыях. Теперь все, что в Беларуси будет происходить, это будет происходить только с идеологического, так скажем, одобрения того или иного бизнесмена или предприятия. К сожалению, мы дошли до такого уровня, что если ты хочешь быть предпринимателем, умений и таланта недостаточно. Теперь важно, чтобы ты еще и очень глубоко поддерживал режим Лукашенко. Персанальна адказваць за стан ідэалагічнай працы паводле дырэктывы будуць кіраўнікі на розных узроўнях, ад калектываў да выканкамаў і міністэрстваў. Ацэньваць жа эфектыўнасць гэтае працы Лукашенко даручыў у тым ліку сваёй адміністрацыі. На основе этих документов они будут понимать обстановку. По поводу нарушений, нет, вряд ли своих они сейчас трогать не будут, потому что они довольно сильно занялись усилением этой самой власти. Скорее всего, они будут этими документами манипулировать и делать то, что они считают нужным с людьми. Вы же поймите, что даже самый законченный «я батька» может оказаться тут же террористом и экстремистом. Дырэктыва Лукашэнкі нумар 12 набудзе моц сёлета ў ліпені. Ірына Юрова, Белсат. З рахунку фонду «Беларусь Ліберці», заснаванага Анжэлікай Мельнікавай, знялі грошы, паведаміла крыніца Белсату ў Міністэрстве замежных спраў Польшы. Дзе знаходзіцца сама спікерка Каардынацыйнай рады, па-ранейшаму невядома. Як і невядома, ці сама Мельнікава зняла грошы з рахункаў фонду, і калі так, то ці па сваёй волі. 9 красавіка кіраванне фондам «Беларусь Ліберці», куды прыходзілі грантавыя грошы на дзейнасць Каардынацыйнай рады і кіберпартызанаў, перадалі былому вайскоўцу Віталю Пацехіну. У Беларусі сілавікі абвінавацілі мужчыну ў атацы на базу АМАП у 2021 годзе. Яму завочна прысудзілі 24 гады зняволення. Цяпер Пацехін займаецца ў Польшы агулавым гандлем. Пра знікненне спікеркі Каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай паведамілі 25 сакавіка. Пазней выявілася, што дзве ейныя дачкі і былы муж у Беларусі, а з аккаунту актывісткі спампавалі ўнутраныя дакументы Каардынацыйнай рады. Да гэтага часу пра месцазнаходжанне Анжэлікі Мельнікавай нічога невядома.
Былыя палітвязні, праваабаронцы, актывісты, добраахвотнікі і журналісты, тысячы беларусаў трапілі ў расійскую базу вышуку. Сярод іх галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык, а таксама былыя кіраўнікі нашага тэлеканалу Агнешка Рамашэўская-Гуза і Алексей Дзікавіцкі. У расійскім крымінальным спісе і вядоўцы, якія супрацоўнічаюць з Белсатам, паэтка Валерына Кустава ды гісторык Цімоха Кудовіч, ёсць і журналісты іншых беларускіх медыяў. Паводле выдання «Медыязона» за апошнія 5 месяцаў у сваю базу вышуку расійская паліцыя дадала больш за 1200 беларусаў, агулам спіс цяпер налічвае амаль 5000 нашых суайчыннікаў. Не мае для мяне гэта ніякага значэння. Не думаю пра гэта, не займаюся гэтым. Але што відавочна зразумела пасля гэтага масавага рашэння, гэта тое, што беларусы мусяць быць удвая больш асцярожныя тады, калі яны падарожнічаюць. Мы працягваем сваю дзейнасць, мы працягваем дзейнасць па інфармаванню, расказваем тое, што рэальна адбываецца ў Беларусі. Не спыняемся, гэта наша галоўная місія. Я думаю, яшчэ не раз журналісты і палітыкі беларускія будуць з'яўляцца ў розных базах вышуку, але насамрэч мы разумеем, што хутчэй за ўсё гэта знак якасці. Гэта значыць, што праца, якую мы робім, яна вельмі істотная. Рост цэнаў паскараецца ў Беларусі другі месяц запар. Белстат падлічыў, што ў сакавіку гадавая інфляцыя склала амаль 6%. Якія прычыны такога росту і ці маюць улады магчымасць яго рэгуляваць, высвятляла Ірына Дарафійчук. Людям должно быть по карману самое простое. Капуста, лук, картошка, морковка, яблоки. Цэны растуць больш, чым планавалі ўлады. Спажывецкія кошты паводле Белстату выраслі за сакавік амаль на 1%, а з пачатку года амаль на 3%. За год больш за ўсё падаражэлі харчы на 7,5%. Гадавая інфляцыя пры гэтым склала амаль 6%, хоць паводле пастановы Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю не мусіла перавысіць 5%. Беларусь, яна адлюстроўвае тое, што адбываецца ў эканомікі Расіі, таму што вельмі сильно привязанная до российского рублю. И калі некие змены курсу российского рублю, то и белорусский так само расце. Так, да прыкладу, следам за Расіяй у Беларусі з'явіліся праблемы з бульбаю. Пасля чаго ўрад увёў ліцэнзаванне на яе вываз за межы нашай краіны. Смотрите, какие горошины. Что это такое? Какое-то издевательство. Агулам жа ў лютым Беларусь заняла 3-е месца ў Еўразійскім саюзе паводле росту коштаў на садавіну і гародніну. Яны, між тым, уваходзяць у пералік спажывецкіх тавараў, на якія ўлады з 2022 года рэгулююць цэны. Стрымліванне коштаў робіць вытворчасць сельскагаспадарчай прадукцыі нерэнтабельнай, кажа Яраслаў Кот. Таму бізнес згортваецца, а цэны падвышаюцца. Выйсцем было б даць эканоміцы самарэгулявацца. Але ў дыктатарскіх дзяржавах гэтага не адбудзецца, таму што занадта вялікі рыск. І для дыктатараў важна рабіць выгляд, як быццам усё добра. Глядзіце, а кошты на спажывецкія тавары не такія вялікія, якія маглі б быць. 15 красавіка пачнуць дзеяць чарговыя змены ў сістэме рэгулявання цэнаў, якую нядаўна перарабілі ўжо 6-ы раз. Пералік тавараў, кошты на якія штучна стрымлівае дзяржава, зменшыўся на траціну. Цяпер там будзе 211 пазіцыяў. Ірына Дарафійчук, Белсат. Украіна гатовая закупіць у ЗША зброю на суму да $50 мільярдаў. Пра гэта журналістам распавёў украінскі прэзідэнт Владзімір Зеленскі. З ягоных словаў адпаведную прапанову перадалі ў Вашынгтон. Зеленскі таксама падкрэсліў, што дапамогі не просіць бясплатна. Заплаціць Украіна можа як наўпрост, гэтак і ў супольны фонд, стварэнне якога бакі абмяркоўваюць у рамках угоды наконт рэсурсаў. Іншыя навіны замежжа сабраў Антон Бяздольны. Дональд Трамп прыпыніў уступленне ў дзеянне павышаных мытаў для бальшыні краінаў света. Пра гэта ён напісаў у сваёй сацыяльнай сетцы Trust Social. Прыпыненне будзе дзеяць 90 дзён. Журналістам Трамп распавёў, што думаў пра гэты крок некалькі дзён і вырашыў праявіць гнуткасць. Гэта было напісана ад сэрца. Гэта было напісана як нешта, што, на маю думку, было вельмі станоўчым для свету і для нас. І мы не хочам шкодзіць краінам, якім не трэба шкодзіць. І ўсе яны хочуць весці перамовы.
У паведамленнях чыноўнікаў фігуруюць 75 краін, аднак іх спісу не публікуюць. Еўразвяз ужо заявіў, што таксама прыпыняе ўвядзенне сваіх павышаных збораў. У той жа час для Кітаю Трамп мыты не толькі пакінуў, але павысіў іх да 125%. На навіны станоўча адрэагавалі рынкі каштоўных папераў. Каціроўкі акцыяў на асноўных біржах ЗША рэзка выраслі пасля некалькіх дзён моцнага падзення. Россия и США обменялись зняволенными. У столицы Объединенных Арабских Эмиратов Абу-Даби спецслужбы передали одной двух особаў. Россия передала США грамадзянку двух краінаў Ксению Кареліну, асуджаную на 12 гадоў калоніі за донаты ЗСУ і абвінавачаную ў дзяржаўнай здрадзе. Расейцы атрымалі Артура Петрова, арыштаванага 2 гады таму, праз падазрэнне ў экспарце мікраэлектронікі падвойнага прызначэння. У перамовах браў удзел асабіста дырэктар ЦРУ Джон Рэдкліф. Ён жа прысутнічаў у Абу-Дабі. Дзяржаўны сакратар Марка Рубіо, каментуючы вызваленне Карэлінай, падкрэсліў, Трамп працуе над вызваленнем усіх амерыканцаў. Улады Чачні проста на плошчы гораду Ачхой-Мартан кінулі цела забітага падлетка, якога вінавацяць у нападзе на пост ДПС. Мясцовыя апазіцыйныя тэлеграм-каналы апублікавалі відэа, на якім сілавікі правялі каля цела сход, на які сагналі натоўп з бюджэтнікаў, школьнікаў і студэнтаў. Паводле тых жа каналаў цела пакінулі на плошчы для застрашэння. Перад гэтым кіраўнік рэспублікі Рамзан Кадыраў правёў паседжанне, на якім запатрабаваў выселіць з Чачні родзічаў меркаванага нападніка. 7 красавіка маладзён з нажом напаў на супрацоўнікаў патрульна-паставой службы ў Ачхой-Мартане. У выніку адзін паліцыянт загінуў, другі трапіў у шпіталь. Нападніка застрэлілі на месцы. У Польшчы адзначаюць 15-е ўгодкі авіякатастрофы пад Смаленскам. 10 красавіка 2010-го там разбіўся ўрадавы самалёт, на борце якога быў прэзідэнт краіны Лех Качынскі з жонкай і яшчэ амаль 100 чалавек. Сярод іх палітыкі, дэпутаты, культурніцкія дзеячы і святары. Яны меліся ўзяць удзел у жалобных захадах на месцы расстрэлу палонных польскіх афіцэраў ля вёскі Катынь у 1941. Сёння па ўсёй Польшчы праходзяць жалобныя ўрачыстасці. Польшча за апошнія 15 гадоў моцна змянілася. Змянілася нашая рэальнасць. Цяпер Польшча нашмат багацейшая і, смела магу сказаць, нашмат больш моцная. І ў гэтым заслуга іхнай памяці. Афіцыйна абставіны трагедыі да сёння да канца не высветленыя. Следчыя разглядаюць некалькі версіяў. Ад памылак экіпажу да наўмыснага парушэння правілаў працаўнікамі смаленскага аэрапорту. Расія не перадала Польшчы некаторыя часткі самалёта, а таксама чорныя скрыні. Пракуратура Польшчы выдала ордары на арышты дыспетчараў, службовых асобаў, а таксама 4 дзясяткаў судмедэкспертаў. Антон Бяздольны, Белсат. Не сакрэт, што атрыманых у школе ведаў недастаткова, каб годна здаць цэнтралізаваныя тэсты ці паступіць на прэстыжны факультэт ВНУ. Ратуюць рэпетытары. Тым часам іхная праца можа быць абмежаваная. Новая пастанова Савету міністраў можа нашкодзіць таксама вучням, пішуць дзясяткі экспертаў на форуме права BY. Пра сутнасць зменаў Юлія Цяльпук. Не прымайце новай пастановы што да парадку працы самазанятых настаўнікаў. Заклікаюць перадусім самыя рэпетытары і бацькі абітурыентаў пасля знаёмства з праектам палажэння Саўміну. Асноўная крытыка ў бок дзвюх зменаў. Они хотят, чтобы пользовались только интернет-ресурсами, которые зарегистрированы на территории Республики Беларусь, что поставит крест на использовании большинства интерактивных сервисов, которыми пользуются учителя. А второе, то, что поставит, наверное, крест на репетиторских центрах, потому что там прописано, что теперь можно заниматься только индивидуально, 1 на 1 с учеником. Такім чынам пастанова можа абавязаць рэпетытараў адмовіцца ад Zoom-платформы, што выкарыстоўваецца найбольш шырока. Настаўнікі ў роспачы. Праз пошукавую сістэму не знайшла айчынных праграмаў і такіх магчымасцяў. Запіс заняткаў, дэманстрацыя манітору педагогу, перадача кіравання маніторам педагогу, чат, інтэрактыўная дошка, выстаўленне рэакцыяў. Да ўнясення гэтага пункту ў пастанову варта спачатку распрацаваць больш якасную і эфектыўную аплікацыю, падобную да Zoom. Займацца індывідуальна змусяць настаўнікаў дэфектолагаў. Іншыя, хто вучыць мовам ці матэматыцы, змогуць набіраць групы да 4 асобаў. Нашыя дзеці маюць зносіны, знаходзяць новых сяброў, развіваюцца. Заняткі ў групе больш цікавыя, разнастайныя і, вядома ж, фінансава даступныя. Калі забароняць групавыя заняткі, то многія навучэнцы застануцца без выкладчыкаў. Не будзе месцаў. Фінансава не ўсе бацькі змогуць дазволіць сабе, каб іхнае дзіця займалася і развівалася дадаткова.
Забарона заняткаў у групаў для часткі спецыялістаў можа прывесці да наступстваў, у якіх не зацікаўленыя ні рэпетытары, ні вучні, ні дзяржава. Частка вучняў будзе прыходзіць праз знаёмства, а выкладчыкі не будуць паказваць дадатковых заробкаў у дадатку НПД, каб не выклікаць падазрэнняў. Такім чынам, адныя будуць навучацца танней у добрага рэпетытара, а ў каго няма сувязяў, давядзецца плаціць даражэй або навучацца пры дапамозе замежных праграмаў, у тым ліку заснаваных на базе штучнага інтэлекту. Грошы з краіны будуць ісці замежным распрацоўнікам. Дзяржава пакідае магчымасць выкладаць у групах звыш 4 асобаў, але тады перарэгіструйцеся ў юрыдычную асобу з адпаведна больш высокімі падаткамі. За ўсё гэта заплаціць карыстальнік той онлайн-школы, тому што усе гэтыя інавацыі яны найбольш верагодна прывядуць да падвышэння цен, тому што калі не можа гэта жаданне упихнуць у іншую катэгорыю. І папоўніць дэфіцытны дзяржаўны бюджэт. Не за кошт развіцця эканомікі, а шляхам збору большых падаткаў. Гэта не адпавядае артыкулу 13 Канстытуцыі, дзе зазначана: дзяржава мае рэгуляваць эканамічную дзейнасць у інтарэсах чалавека і грамадства. У галіне адукацыі шмат працэсаў, што не на карысць грамадству, адзначае педагог Татьяна Крапиневич. До сих пор идет преследование. Все знают о том, что недавно наставник инфо, абсолютно, мне кажется, не политическая социальная сетка, была признана экстремистской, и в спис тем, у кого есть вопросы, попали опять учителя года, попали кандидаты наук. Постанова Саўміну, аднак, па-за палітыкаю, і людзям далі магчымасць выказацца. Аднак ці паўплывае гэта на фінальны змест новага закону? Юлія Цельпук, Белсат. Мінск праект паказаў, як будзе выглядаць пішчалаўскі замак у Менску пасля рэканструкцыі. На тэрыторыі былога СІЗА нумар 1 з'явяцца кавярні і офісныя памяшканні. А самому замку плануюць максімальна вярнуць выгляд 19 стагоддзя, прыбраўшы ўсе прыбудовы і перагародкі. Падрабязней пра рэканструкцыю Андрэй Сульжыц. Рэстараны, каворкінг, выставачная галерэя, турыстычнае бюро. Менск-праект вызначыўся з будучым лёсам велічэзнай тэрыторыі былога следчага ізалятару нумар 1 у самым цэнтры Менску. Пішчалаўскі замак разам з прылеглымі забудовамі рэканструююць, каб тэрыторыя зрабілася часткай экскурсійнага маршруту па гістарычным цэнтры. Паводле канцэпцыі захаваюць 5 будынкаў са спісу гістарычна-культурных каштоўнасцей: замак, аднапавярховы будынак і аб'екты першай лініі з боку вуліцы Валадарскага. Пазнейшыя прыбудовы і плот дэмантуюць, дзякуючы чаму тэрыторыя са шматфункцыйным комплексам зробіцца адкрытаю. Ей найвыгодней прадаць кожны квадратны метр за больш дарагую цену. То есть это альбо офісныя памяшканні в том разе будут, альбо вось общепіт, на які будут больш вышэйшыя кошты для субаренды. Ну, на жаль, з гэтага пастрадае толькі здание, толькі функцыянал. Апрача таго, на тэрыторыі ля замку размесцяць пляцоўку для масавых мерапрыемстваў, канцэртаў, гістарычных рэканструкцыяў. Там прадугледжанае месца для мабільнай сцэны. Верагодна, варыянты музею на месцы турмы не разглядалі, аддаўшы перавагу гандлёва-забаўляльнаму цэнтру. Не сильно хотелось бы харчеваться в том месте, где были заключенные, вязни и все остальное. А вот як альтернатива туриста, то есть у такім цікавым месцы там пераносіць там умоўна, да, кажучы. Но гэта было б больш цікавей, да, ведаючы гэтую гісторыю. Пішчалаўскаму замку спаўняецца 200 гадоў. Тут трымалі ўдзельнікаў паўстання Каліноўскага, а таксама вядомых беларускіх культурных дзеячаў. Сярод іх Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч і Якуб Колас. А ў сумна вядомую ноч з 29 на 30 кастрычніка 1937 года ў сутарэннях замку расстралялі 36 беларускіх творцаў. Сярод зняволеных было нямала і палітвязняў новага часу, у тым ліку пасля пратэснага 2020-га. Згодна з задумаю, тэрыторыю замку ўлучаць у агульную гарадскую прастору, якая будзе часткай экскурсійнага маршруту. Не выключана, што будаўнічыя работы ў комплексе пачнуцца ўжо сёлета. Андрэй Сульжыц, Белсат. Это вся інфармацыя ў аб'ектыве. На сёння больш навінаў шукайце ў нашым тэлеграме. Дзеля гэтага дастаткова навесці смартфон на QR-код, які вы бачыце на экране, і перайсці па спасылцы. Толькі не забывайцеся пра захады бяспекі, а ўжо зараз студыі онлайн, Белсат онлайн і студыя Белсат. Ужо далучыўся мой калега Алесь Залеўскі. Алесь, прывітанне.
Прывітанне, Віталь, прывітанне, шановнае гаспадарства. Сёння абмяркуем прастоі і затрымкі заробкаў на беларускіх прадпрыемствах і новую дырэктыву Лукашэнкі. Гэтым разам аб асновах ідэалогіі Беларусі. А вы як думаеце, якая ідэя нас яднае? Ужо цяпер у чаце трансляцыі можна прагаласаваць у ананімнай апытанцы, але яшчэ да канца абмеркавання нас чакае кароткі агляд найцікавейшых матэрыялаў старонкі belsat.eu. Турчына перамог Лукашэнку. Такую гучную выснову робіць у аўтарскай калонцы на нашым сайце Александр Кнырович, вядоўца праграмы «Атмасфера». Аўтар адзначае, што новаму прэм'ер-міністру ўдалося пераканаць Лукашэнку фактычна адмовіцца ад ідэі штучнага рэгулявання цэнаў, якое ў перспектыве прыносіла пайчыннай гаспадарцы толькі шкоду. Для пачатку 120 тавараў выйшлі на волю паводле амністыі, верагодна, да 80годдзя перамогі. Гэта і сыры мяккія, і нейкія слодычы, і сталы раскладныя, і гальштукі мужчынскія. Пра жаночае не паведамлялася. Пад наглядам засталіся толькі 211 пазіцыяў, але, сочым за рукамі, калі раней вызначалі найбольшую велічыню росту коштаў, то цяпер нармуюць узровень рэнтабельнасці. Пра тое, якім чынам будуць фармавацца цэны для астатніх 211 пазіцыяў, на які хітрык дзеля гэтага пайшоў Александр Турчын, і галоўнае, як гэта адаб'ецца на айчыннай эканоміцы і цэнніках у крамах, у новай аўтарскай калонцы Александра Кныровіча на нашым сайце. Улады напоўніцу распачалі рыхтаванне да святкавання 9 траўня. Сёлетняя дата юбілейная, спаўняецца 80 гадоў з моманту перамогі ў другой сусветнай. Да свята, што ёсць важнаю часткаю лукашэнкаўскай ідэалогіі, рэжым звычайна вызваляў вязняў. Аднак сёлета меней чым за месяц да свята пра амністыю не чуваць. Чаму? Разбіраліся нашы калегі з сайту. Маштабныя амністыі да юбілеяў заканчэння другой сусветнай вайны ці вызвалення тэрыторыі Беларусі ад гітлераўскіх войскаў зрабіліся традыцыйнымі для рэжыму Лукашэнкі. Прапаганда пачынала распавядаць пра рыхтаванне адпаведнага закону ледзь не за паўгода да яго падпісання, ды падавала вызвалення вязняў як, цытата, акт праявы гуманізму дзяржавы. Сёлета ж меней чым за месяц да свята Дня перамогі дзяржаўныя медыі пра амністыю нават не ўзгадваюць. На думку палітычнага аналітыка Паўла Мажэйкі, чарговая амністыя ўсё ж можа быць праведзеная, а яе аб'яўленне ацягваецца праз пытанне палітвязняў. Рэжым Лукашэнкі не спешаецца акрэсліваць кола тых, каго вызваліць, ды імкнецца прадаць свой так званы гуманізм на перамовах з краінамі Захаду. Хоць афіцыйна амністыя называецца актам гуманізму, але насамрэч, у дадзеным выпадку гэта палітычны момант. І таму ці будзе яна праведзеная адносна палітвязняў ці не, шмат у чым залежыць ад таго, над чым атрымаецца згандлявацца з заходнімі краінамі, ці атрымаецца пра што дамовіцца, ці не. Пра хаду перамоў аб вызваленні палітвязняў і тое, чыё вызваленне рэжым Лукашэнкі гатовы прадаць Захаду найдаражэй, чытайце на нашым сайце belsat.eu. А пакуль Дональд Трамп і ўлады Кітаю, быццам бы гуляючы ў пінг-понг, абменьваюцца ўсё новымі і новымі тарыфамі, вытворцам і гандлярам Паднябеснай прыходзіцца шукаць новыя рынкі збыту кітайскіх тавараў. Ці чакаць у Беларусі таннай тэхнікі Made in China, высвятлялі мае калегі з belsat.eu. На думку эканамісткі Алісы Рыжычэнкі, пры немагчымасці трапіць на рынак ЗША, Кітай будзе шукаць іншых пакупнікоў, найперш сярод краінаў БРИКС+. Магчыма, паболее кітайскай электронікі ды іншых тавараў і ў Беларусі, аднак агульнага зніжэння коштаў чакаць не варта. Беларускія гандалі вытворцы не маюць схільнасці да зніжэння цэнаў. Нават калі закупачныя кошты змяншаюцца, мы ўсё адно бачым у крамах ці такія ж цэны, ці вышэйшыя. Акрамя таго, цяпер у краіне дзее рэгуляванне цэнаў, іх часткова адпускаюць. Імаверна, будзе яшчэ паслабленне. Адмыслоўца дадае, што паколькі наплыў кітайскіх тавараў рызыкуе яшчэ болей сапсаваць гандлёвы баланс Беларусі ды вымыць з краіны валюту, улады будуць прымаць захады, каб абараніць айчынных вытворцаў перад экспансіяй. Больш пра тое, як гандлёвая вайна Дональда Трампа паўплывае на беларускую эканоміку, чытайце ў артыкуле Сцяпана Кубіка на нашым сайце belsat.eu. Беларускі аўтар, раман якога на захадзе называюць прарочым. Пераклад «Сабакаў Европы» Альгерда Бахарэвіча на нямецкую мову сёлета атрымаў прэстыжную прэмію за еўрапейскае ўзаемаразуменне на ляйпцыгскім кніжным кірмашы. На аўтарскай сустрэчы Альгерда Бахарэвіча і паэткі Юлі Тимофеевай у Варшаве пабываў аўтар belsat.eu Зміцер Мілаш.
На думку Альгерта Бахарэвіча, ад беларускай і ўсходнееўрапейскай літаратуры на захадзе заўсёды чакалі скаргаў. Чакалі, што пісьменнікі адтуль будуць расказваць, якія яны няшчасныя увесь час рэпрэсіі і дыктатуры. Або цікавіліся гэтымі пісьменнікамі як сведкамі-дакументалістамі. І менавіта адсюль прызнанне Светланы Алексеевич. Але мы дзесяцігоддзямі змагаліся за тое, каб быць цікавымі на захадзе. Не толькі праз гэта, не толькі як пісьменнікі, якія ўвесь час скардзяцца і апісваюць нейкія жахі. Мы найперш павінны быць для іх цікавыя як творцы, як чараўнікі, як стваральнікі сусветаў, як людзі, якія могуць сапраўды штосьці прыўнесці ў гэтую вялікую еўрапейскую літаратуру. Месца Беларусі і беларусаў у Еўропе і несуцяшальныя прагнозы Альгерда Бахарэвіча наконт вялікай вайны на кантыненце у грунтоўным матэрыяле з Дмітра Мілаша на сайце belsat.eu. Як улады збіраюцца ўводзіць у жыццё новую дырэктыву Лукашэнкі аб асновах ідэалогіі. Таксама апошнія прастоі і затрымкі заробку на беларускіх прадпрыемствах абмяркуем з топавымі экспертамі рэгіёну. Запрашаем. Яшчэ больш ідэалогіі хоча Лукашенка, які выдаў нават адмысловую 12-ю дырэктыву. У ёй тлумачыцца, на чым палягае ідэалогія Беларусі, як чыноўнікі маюць дасягнуць разумення і шырокай падтрымкі насельніцтвам беларускай мадэлі грамадскага развіцця. Пад асаблівы ідэалагічны кантроль рэжым бярэ адукацыю, гісторыю, культуру, рэлігію, навуку, спорт, моладзевую, інфармацыйную ды нават сямейную палітыку. Паводле 12-й дырэктывы робіцца гэта для шырокага падтрымання насельніцтвам унікальнай беларускай мадэлі грамадскага развіцця. Вучыць любіць чырвона-зялёную айчыну збіраюцца стымуляваннем актыўнага ўдзелу грамадзянаў у захаванні гістарычнай памяці і нацыянальных каштоўнасцяў. Шмат увагі ў дакуменце надалі барацьбе з непажаданай рэжыму інфармацыяй. Для гэтага будуць весці, цытата, контрпрапагандысцкую працу, змагацца з дэструктыўнымі ідэямі. Выхоўваць жа плануюць, чтоб гэта не азначала выключна ідэйна-маральных асобаў. Арганізацыям усіх формаў уласнасці загадалі будаваць сваю працу на аснове, у тым ліку, сацыяльнай адказнасці перад дзяржавай. Персанальна адказваць за ідэалагічную падрыхтоўку калектыву цяпер будуць і кіраўнікі арганізацыяў. Да дырэктывы прыклалі раздзел з асновамі ідэалогіі беларускай дзяржавы. Перад тым, як абмеркаваць гэтую цікавую досыць тэму, хацеў бы звярнуць вашу увагу, што на нашым YouTube-канале мы запусцілі адмысловую ананімную апытанку пра то, якая ж ідэя аб'ядноўвае беларусаў. І вось як размеркаваліся галасы. Дзякуй, што вы галасавалі. Ужо больш за 100 такіх галасоў. Чарка і шкварка набірае 15%. Мая хата з краю 19%. Абы не было вайны 42%. Самы папулярны адказ. І дранікі без мукі 25%. Спадарства, хто сапраўды галасаваў за такі варыянт, напішыце, чаму дранікі без мукі вы лічыце нацыянальнай ідэяй беларусаў. Ну, досыць нечаканы вынік, 25%. Так, ну, можна сказаць, ужо блізка мы да гэтай ідэі знаходзімся. Магчыма, нават бліжэй, чым актуальныя ўлады ў Менску. Зараз даведаемся, у прыватнасці, ад нашага госця. Артём Брухан, прывітанне. Добрый дзень. Намесніка кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўправлення цяпер, а з 2017 па 20 працаўнік ва ўправленні культуры абласным, правільна, берасцейскага або выканкама дадзены. Адпаведна, ідэалогія. Ну, першы год так. Маёй кіраўніцай была начальнік галоўнага ўправлення ідэалогіі да падзелу гэтых структур. Як гэты дакумент, я яго таксама сюды ўзяў і раздрукаваў, будзе ўводзіцца ў жыццё, што тут новага, мы зараз, канешне ж, абмяркуем, але на пачатку не магу запытацца пра тэму, якая многіх хвалюе цяпер. Сітуацыя з Анжэлікай Мельнікавай, гэта ваша была актуальна каліжанка, так, вы разам працавалі. Што з ёй цяпер, ці ёсць нейкія новыя навіны, і ёсць навіны, які Белсат атрымаў толькі што, гэта што рахунак, да якога гэтай фундацыі Беларусь Ліберці, да якой мелася Анжэліка доступ, так, з яго былі зняты ўсе сродкі.
Ну, наша каманда да гэтага фундацыі, да гэтага фонду доступу не мае, ён кіруецца кіберпартызанамі, таму мы не ведаем, калі, як і ці там увогуле былі знятыя гэтыя сродкі. На жаль, новай інфармацыі пра галоўнае месцазнаходжанне самой Анжэлікі у нас таксама няма. Афіцыйныя праваахоўныя органы афіцыйнай інфармацыі пакуль новай не паведамілі. Ну, але мы застаемся пры той сітуацыі, што і дзеці, і муж все-таки ў Менску. І гэта мы ўжо можам сцвярджаць. Ці ў Нясвіжы, увогуле, ў Беларусі. Ведаеце, я бы не стаў канстатаваць факт, што дзеці ў Мінску. Мы гэта ведаем са словаў мужа і са словаў маці. Так. Калі былі бы доказы, напрыклад, фотаздымкі ў Нясвіжы ці штосьці яшчэ, тады можна было казаць 100%. Вось пакуль гэта са словаў. Таму канстатаваць як факт, што яны там, я пакуль бы не стаў. Таму адпаведна так і пытаемся пра гэта. Добра, да асновы ідэалогіі. Першыя два пункты, тут самае галоўнае, што дакумент змяшчае два асноўныя часткі. Першае, это якім чынам это будзе ўводзіцца ў жыццё праз чыноўнікаў, а другі дакумент, это ўласна ёсць асновы ідэалогіі беларускай дзяржаўнасці. Нарэшце мы знаем, што ёсць галоўнай ідэяй беларусаў. Гэта не дранікі. На першым месцы суверенны характер унутранай і внешняй палітыкі. Можна паспрачацца, як мінімум. Другі, высокі ўзровень грамадскай бяспекі. Ці, шаноўныя наши глядачы, адпачываюць у Беларусі бяспечна? Асабліва ў тых прымежных раёнах, дзе лятаюць дроны, як ужо, в прынцыпе, прызналі самыя ўлады, летні штодзень там. Я таксама лічу, што калі мець з сабой нейкі тэлефон Nokia 3310, хадзіць па вуліцы, то можна пачувацца бяспечна, а не карыстацца смартфонам, напрыклад. Ну і другі пункт. Высокі ўзровень грамадскай бяспекі, міжканфесійная і міжнацыянальная згода. Все мы згаджаемся. Ведаеце, я бы казаў так. Тое, што там, конечно, напісана, гэта ўсё добра. Але гэта, па сутнасці, такая сінкрэтычная рэч, эклектыка, можна так казаць, тых наратываў, якія ў метадычках ідэолагаў заўсёды былі. Там нічога новага насамрэч няма. Ніякай ідэалогіі там стройнай сістэмы ідэяў, на якіх будуецца дзяржава, там грамадства, там няма. Гэта сапраўды падбор розных метадычак, розных наратываў, якія сабралі на там 5 лістах. Я нават думаю, што запыт Лукашэнкі такі быў. Сфармулюйце мне проста, што нам трэба казаць. Па сутнасці, гэта афіцыйна зацверджаная Лукашэнкам метадычка, якую ідэолагі ў раёнах, у рэгіёнах, у Менску, паўсюль на прадпрыемствах будуць даносіць да людзей. Але сапраўды назваць гэта ідэалогіяй нельга. Гэта проста часам супярэчлівыя тэзісы. Але распрацавана яна была чаму? Ну, таму, што яны нават і ў Канстытуцыі прапісалі пра ідэалогію беларускай дзяржавы, а таксама, Лукашенко паставіў такую задачу. То бок фармальна чыноўнікі яе і выканалі. Вось мы бачылі адну дырэктыву, зараз бачым іншую. Задача пастаўлена, ўсё выконваецца, а практычная мэта, якую яны вырашаюць, не вырашаюць. Няма там галоўнага. Я думаю, што вось чытаючы ўсе гэтыя дакументы, галоўная думка, якая прайшла праз чырвонай лініяй, і вось у гэтай дакуменце і у самога рэжыма Лукашэнкі галоўная праблема ў чым? Няма візіі будучыні. Яны не прапануюць людзям нічога, што будзе далей. І альтэрнатывы няма. Зараз добра, тое, што Лукашенко зрабіў, гэта добра, і вось гэта наша ідэалогія. То бок Лукашенко і лукашызм гэта ідэалогія. Так. Разам з тым, яны збіраюцца уніфікаваць падыходы па правядзенні ідэалагічнай работы з насельніцтвам і ацэньваць. Гэта значыць як? Будзе індывідуальны падыход нейкі? Дарэчы, мой родны Жлобін паказваюць, наколькі патрыятычны горад. То бок, я так разумею, што нават у прыватных там нейкіх установах, калі будуць задзейнічаць гэтую дырэктыву, то з кімсьці будуць размаўляць у нейкім іншым ключы. Я думаю, наадварот, якраз думка палягае на тым, што ёсць адзіная ідэалогія, адзіны вектар, які зададзены, і спрачацца можна ў рамках гэтага вектара. Але можна. Умоўна кажучы, хто лепш, турчын ці круты, ведаеце, умоўна кажучы, у гэтым кантэксце. Але гэта заяўка на тое, што плюралізма меркавання ў Беларусі на афіцыйным узроўні больш не будзе. Ёсць плюралізм меркаванняў у межах вот этих 5 сторонак, якія вось раздрукаваныя ляжаць. Больш няма. Калі раней да 2020 года быў усё ж такі нейкі плюралізм, штосьці магло быць, то яны пабачылі, да чаго гэта прывяло, і ўсё, проста знішчылі любы плюралізм меркаванняў. Ёсць галоўная ідэалогія, выпрацаваная Лукашэнкам, пакладзеная на гэты 5 лістоў, і па ёй працуем, ёй людзей замбуем. Квінтэсэнцыя лукашызму. Так.
пэўным сэнсе так, я тут магчыма з калегамі пагаджуся. Вось Владимир Пярцоў якраз, які і курыраваў так стварэнне гэтага дакумента, ён адказваў адміністрацыі прэзідэнта за ідэалагічны накірунак. Ён так і кажа, што да ўчорашняга дня ідэалагічнай працы мы кіраваліся толькі дакументамі 2003-2004 гадоў. Я памятаю, вот это яшчэ першая кніга, так, вялікая об удзеле беларускага народа ў вялікай вучэйнай вайне. Да. Вот так, і па ёй нас вучылі на першым курсе ВНУ. І таксама пагаджуся, што няма этого бачання, куды мы ідзем, навошта там, не кажу там Еўропу ці у Расею мы ідзем, да, але прынамсі дзеля чаго у савецкім, да, і зато ёсць мінуўшчына, так, і яны кажуць канкрэтна, што асновай Беларусь, Рэспубліка Беларусь у 91 годзе сталася паўнавартасным пераемнікам БССР. Традыцыяў, і вось яна іх эта пераемственнасць культывуе, то бок вот это лукашызм, это і ёсць цяпер БССР. Не БНР, ні ў якім выпадку. БНР ввогуле там выкраслілі, каб ідэйна ввогуле ўсё зачысціць, што вось у гэтай ідэалогіі, у гэтым лукашызме няма месца такой ідэі, як Беларуская Народная Рэспубліка, як дэмакратычная нацыянальная дзяржава. Няма гэтай ідэі ўвогуле. Зато ёсць там БССР, а і што цікава, там, звярніце увагу, нават не напісана прямым тэкстам, што ў 91 годзе Беларусь атрымала незалежнасць. Яны кажуць, Беларусь атрымала рэальную незалежнасць толькі з усталяваннем інстытута прэзідэнцтва. Гэта сведчыць пра тое, што яны нават спрабуюць, тут саву на глобус нацягнуць. Не адпавядае рэчаіснасці вельмі шмат рэчаў у гэтым дакуменце. Але БССР, у іх была бачанне будучыні. Это светлы камунізм. Так. Сацыялізм развіты, там мяняліся, так, па-мойму, фармулёўкі. Чаму не атрымалася у цяперашніх уладаў гэтую будучыню, гэтую візію стварыць? Можа, таму, што, як і ў нашым апытанні ў чаце трансляцыі, няма адзінай візіі ў беларускага народа адносна сваёй будучыні. Я думаю, што розных сацыяльных слаёў, розных груп, розных частак грамадства будуць розныя погляды, і сфармуляваць усіх, загнаць у адзінае стойла гэта немагчыма і не патрэбна. Але ёсць рэчы такія, якія, умоўна кажучы, аб'ядноўваюць всех. Да? Вось, напрыклад, сацыялогія кажа пра тое, што 97% беларусаў хочуць жыць у сваёй дзяржаве незалежна, не хочуць быць часткай там Расіі ці іншай краіны. Ну вось гэта тое, што ўсіх аб'ядноўвае. А ўжо там ідэалагічныя погляды, яны розныя могуць быць. Ёсць лібералы, ёсць камуністы, ёсць там іншыя падыходы. Таму я думаю, што немагчыма проста загнаць усіх у стойла і сфармаць адзіную ідэалогію, як было ў Савецкім Саюзе. Чым ўсё скончылася? Была партыя, быў камунізм, а потым ўсё вельмі хутка рухнула, і ўчорашнія камуністы і камсамольцы, яны былі самымі галоўнымі рыначнікамі і капіталістамі. І вось тое ж самае, я ўпэўнены, з-за гэтых фармальных дакументаў чакае сістэму Лукашэнкі. Калі яго не стане, учорашнія яго паплечнікі, яны першыя будуць сказаць пра зусім іншую ідэалогію. Дарэчы, у нас ёсць яшчэ адно меркаванне, у чым сутнасць новай ідэалагічнай дырэктывы, чым яна адрозніваецца ад папярэдніх спробаў рэжыму Лукашэнкі стварыць сваю уласную гісторыю і рэчаіснасць. Пагаварылі з экспертам у галіне адукацыі і навукі Андрэем Лаўрухінам. Давайте паслухаем, вернемся ў студыю да далейшага абмеркавання гэтай тэмы. Тое, што кідаецца ў вочы, гэта, канешне, прыярытэт дзяржавы. Калі мы пабачым, паўсюль ідзе гаворка аб тым, што гэта дзяржава, галоўная каштоўнасць гэта дзяржава. І в гэтым сэнсе, канешне, ідэалогія ў тым выглядзе, як яна падана ў гэтым дэкрэце, яна сама за сабе кажа, а менавіта тое, што гэта вось сям'я Лукашэнкі і яго наваколле, яго акружэнне. Галоўнае гэта прысягаць дзяржаўным інстытутам, маім дзяржаўным, нашым дзяржаўным інстытутам. Значыцца, пачынаецца ўсё з дзяржавы. А дзяржава з 19-го года. А 19-й год гэта з савецкімі часамі. Всё. Пытанне закрыта. Ніякай, будзе нацыянальнае ў тых межах, у якіх дазвалялася за савецкімі часамі. Не больш, як мінімум. А можа і менш, залежыць ад таго, як будзе. Так, тое, што мы і казалі, БССР 2.0. Вось мара Александра Лукашэнкі, і цяпер это вот афармляецца ў гэтым дэкрэце. А як павінна быць? Вот як бы вы стваралі такі дакумент, з чым бы вы прыйшлі б да беларускага народа? Я б не ствараў такіх дакументаў. А навошта? Хай кожны абірае ідэалогію. Не трэба заганяць людзей у нейкія рамкі, у нейкі строй.
людзі даць ім права выбара, яны самі абяруць. І потым само грамадства, сам беларускі народ, ён калі яму патрэбна, ён сфармулюе ці такі дакумент, ці нейкі такі даволі просты лозунг, штосьці такое. Я не ведаю, напрыклад, вось мы жывем у Польшы, да, зараз. Ці мы ведаем, што тут ёсць ідэалогія польскай дзяржавы? Не. Ну, ёсць прадметы ў школах патрыятызму, там выхоўваюць, ёсць... Ну, вось няма слова ідэалогіі. І вось у дэмакратычных краінах мы ніколі не пабачым такой з'явы, як ідэалогія якойсьці дзяржавы, якая выпрацоўваецца уладай на дзяржаўным узроўні, спускаецца ўверх па вертыкалі і ўсіх прапагандуецца. Гэта прыклад таталітарных краін, гэта прыклад аўтарытарных краін. Не трэба весці Беларусь по шляху тоталітарызму, аўтарытарызму і дыктатуры. Дарэчы, вось калі казаць пра гэтую дырэктыву, это пераход ад аўтарытарызму да тоталітарызму, вось як? Выглядае так з паліталагічнага пункту гледжання, фармаванне ідэалогіі гэта адзін з прызнакаў тоталітарызму, але пакуль няма кіруючай партыі, ролі адной партыі моцнай, але ідэалогію спрабуюць сфармуляваць. Таму так, гэта крок такі дастаткова моцны ўжо ў ідэалагічным, ідэйным сэнсе да тоталітарызму. Ну, вось, Артём, я два пытанні задаваў, так, якой павінна быць наша ідэалогія, ці якія каштоўнасці, што нас бы яднала, ну, а это ж замала, што нас яднае толькі Рэспубліка Беларусь, вот што яна ёсць і незалежная. Можа, нацыянальная ідэя лепш казаць, а не ідэалогія? Вось нацыянальная ідэя гэта больш слушны тэрмін, а не ідэалогія. А вось зноў, я заўсёды кажу, не палітыкі павінны выпрацоўваць нейкія нацыянальныя ідэі. Гэта ўсё ідзе ад людзей. Беларусы лепш за ўсё ведаюць, якая ў іх будзе ідэя. І калі будзе ім патрэбнасць яе сфармуляваць, вельмі хутка это адбудзецца. Просто зараз я ўпэўнены, што вось гэты рэжым, гэтая дыктатура, яна не дае магчымасці беларускаму грамадству, беларускаму народу праявіць вось гэтае сваё жаданне стаць тым нацыянальным суб'ектам той нацыі, якая маецца такую зразумелую, чоткую нацыянальную ідэю. Артём, зараз адпусцім цябе, але вот скажы, калі ласка, толькі напрыканцы, чыноўнікі як ставіцца да такога кшталту дырэктыву, як это будзе рэалізоўвацца, і ці ты думаеш, для чыноўнікаў якая найлепшая ідэалогія? Я думаю, што гэта ўсё вельмі будзе фармальна, што яны як рабілі гэтыя часы інфармавання, так і будуць рабіць. Ну, можа, больш будзе там справаздач, можа, хтосьці кагосьці там дзесьці накажа, але цалкам я не думаю, што гэта сапраўды будзе працаваць як задумана. Гэта ўжо рабілася. Просто зараз зрабілі дырэктыву, як і дырэктыва нумар 11, якую мы раней абмяркоўвалі. Гэта ўсё выглядае так, што Лукашенко, ведаеце, мне нават падаецца так, што ён рыхтуе, ну не то каб транзіт, але вось ведаеце, перадае такі скрыжалі тым, хто будзе чымсьці займацца пасля яго, думае пра тое, што будзе пасля яго. І вось такія дакументы, так, гэта пра гэта. Дзякуй вялікі. Артём Брухан, намеснік прадстаўніка па транзіце ўлады ў аб'яднаным пераходным кабінеце, быў госцем нашай студыі. Чарговы завод у Беларусі сыходзіць у прастой, паводле інфармацыі еўрапейскага радыё для Беларусі. З 28 красавіка да 12 траўня Менскі Атлант не будзе вырабляць прадукцыі. У прамысловых цэхах афіцыйныя двухтыднёвыя выходныя. Таксама завод робіць перапынак у рэкрутынгу новых кадраў. Раней стала вядома, што сыходзіць у прастой да 12 траўня і скарачае штат берасцейскі акумулятарны завод iPower. Супраць будаўніцтва гэтага заводу берасцейцы актыўна пратэставалі да 2020 года. Яшчэ горшая сітуацыя на Гомельшчыне. На заводзе станка Гомель моцна ўпалі заробкі. Працаўнікоў жа адпраўляюць у адпачынак за свой кошт. Заводу ліццяе нармалей з аб'яднання Гомсельмаш увогуле давялося браць крэдыт у банку, каб у пачатку года выплаціць заробкі. Нягледзячы на эканамічны крызіс, афіцыйны тэлеграм-канал «Зліну» узор агрэсіўнай пралукашэнкаўскай прапаганды з рэпостамі злачынстваў губазіку і смакаваннем палітычных затрыманняў, у тым ліку уласных працаўнікоў. Заробкі плацяць не ў час таксама і на беларускім металургічным заводзе. Андрей Бахоўскі, эканамічны аглядальнік, ютуб-канал «Беларусы і рынак», з намі на відэасувязі. Спадар Андрэю, вітаю вас, добрый вечар. Добрый вечер. Дзякуй, што далучыліся да нашага эфіру. Опять, зноўку ж бачым, што чарговы завод ідзе ў прастой. Нібыта ўсё так не кепска выглядала. Раслі заробкі ў мінулым годзе, паступалі гэтыя заказы, замовы на вайскова-прамысловы комплекс Расіі. І тут раптам як бы пасыпалася. Адзін за адным ідзе ў прастой у траўні. Што адбываецца?
Да, прекрасная тема на самом деле, потому что вот это все то, о чем говорили там все независимые эксперты весь, ну не весь прошлый год, со второй половины прошлого года, о том, что на российском рынке будут проблемы. Об этом говорили, собственно, и российские эксперты, что там будут проблемы. Что происходит? Происходит очень простая вещь. Рост промышленности в России за февраль составил 0,2%. Ну, это фактически стагнация, да, ну, практически нулевой рост, да. Еще в январе было 2,2%. Как бы, ну, даже вот эти 0,2% показала оборонная промышленность, гражданской промышленности падение. То есть в России сокращается производство, в России сокращается спрос на белорусские товары. Российская экономика ну, начала двигаться в том направлении, которым пугала когда-то Эльвира Набиуллина, в направлении, вероятно, стагфляции. И, соответственно, ну, а Россия – это основной рынок для Беларуси. Вот все заводы, которые вы перечислили, это заводы, которые ну, работают на российский рынок. Вот. Але Особенно гэта заводы, Гомсельмаш, у которые... которого 30... Так, Андрей, але гэта вось я звярнуў увагу, што это заводы, которые беспасярэдне на ваензаказ не працуюць, так, это пелінг там і гэтак далей такія прадпрыемствы. То бок ёсць нейкі падзел, якія сектара эканомікі цяпер перадусім пад ударам? Да, ну смотрите, те же самые, что в России. Вот это просто абсолютно зеркальная ситуация. Вот в России при вот этом 0,2% промышленного роста обеспечили именно оборонные сектора. Это производство военных машин, там очень большой рост, 30%. Это оптика и это производство там, вооружений, боеприпасов, там под 19%, по-моему, рост. Все остальные отрасли, они либо не росли, либо очень сильно падали. Очень сильное падение в России, самое сильное падение, это, по-моему, производство автотранспортных средств, ну, в смысле, гражданских машин, да, имеется в виду всяких. Там 9,5% было падение. Ну, собственно говоря, почему оно происходит, почему происходит это падение? Потому что спрос на российском рынке падает, да. Вот российский Россельмаш, он тоже ушел, ну, не ушел, он перешел на 4-дневную неделю. У него там многомесячный запас непроданных комбайнов скопился. Вот те же отрасли, которые в России под ударом, они под ударом и в Беларуси. Это значит машиностроение, это значит вот какие-то станки, это особенно сельскохозяйственная техника. Вот. Ну, с продовольствием, наверное, все будет более или менее хорошо. Ну, нет, с продовольствием будет все более или менее хорошо, потому что продовольствие продается. Ну вось давайте уласна пра харчы пагаворым, а дакладней па коштам, па цэнам на іх. Так, фармальна рост каля 3%, там 2,8, так, 2,9 за першыя месяцы, але пры гэтым вельмі шмат ролікаў у тик-току, дзе беларусы кажуць, што з кожным паходам у краму ўсё даражэй становіцца гэты паход. Вот ёсць пэўны такі дысананс паміж народным адчуваннем, так, і гэтымі лічбамі. Можаце растлумачыць, у чым это палягае? Ну, смотрите, ну, на самом деле диссонанс всегда есть. Это не говорит о том, что эти там цифры, статистики официально неправильные, потому что ну, у каждого человека своя личная инфляция, каждый человек покупает какой-то набор продуктов, и ну, если эти продукты у вас не подорожали, да, то вы же не будете говорить, ну, у меня ничего не подорожало. А если вы увидите то, что вы обычно покупаете, сильно подорожало, ну, конечно, вы обратите на это внимание. Вот. Если говорить об этом росте 2,8%, с начала года, все-таки, наверное, более правильно учитывать инфляцию в годовом выражении. Это как бы более показательно, чем инфляция от начала года. А там уже амаль 60%. Инфляция в годовом выражении. Да, именно. Инфляция в годовом выражении уже почти 6%, 5,9%. Месяц назад она была 5,6%. Ну, при том, что мы помним, да, у нас на этот год план 5%. Вот как бы вот эта инфляция, обращаем внимание, что она обгоняет планы до того, как они успели даже отпустить цены. Ну, уже потому что эти данные, это же данные, да, это данные до момента отпуска цен. Вот. Вось, инфляция, так да, вось і адказ, гаспадар Андрей, того... так вось і адказ, што цяпер уже кошты выраслі, а мы тут спасылаемся на дадзеныя, которые яшчэ як бы за люты атрымліваецца, да, ці за першы там Ну, нет, это полностью за март, конечно, данные, да, это полностью за март данные. Ну да, если кто-то видит в апреле, но я не думаю, что в апреле там будет какой-то гигантский рост. С 9 апреля эти цены отпустили.
Давайте так. Почему люди обращают внимание на рост цен на продукты? Ну, потому что как бы товары дорожают неравномерно. Вот продукты в годовом выражении подорожали на 7,5%. При этом там яблоки и помидоры подорожали в среднем на 10%. Ну, то есть, естественно, это Серьезно? бросается в глаза. Вот. Теперь, если говорить о том, ну, как бы будет ли скачок инфляции в апреле, ну, нет, я не думаю, что там будет грандиозный скачок инфляции, в смысле, из-за изменения ценового регулирования, да, он может быть по другим причинам, но не из-за изменения ценового регулирования. Потому что вот эта вот отмена ценового регулирования, она касается товаров, которые занимают всего 10% потребительской корзины. Это такой очень малюсенький шажок. Но по другим причинам, ну да, это возможно, По но это яким? скорее уже больше внешние причины. Спадар Андрэй, то бок это у першую чаргу, калі, напрыклад, расійская валюта пачне абвальвацца за нізкіх коштаў на нафту, што можа здарыцца? Вы кажаце, Ну, у іх там так вонкавыя, сур'ёзныя так, інфляцыйныя чаканні. Да. Ну, торговые войны никогда не работают хорошо для цен. Они никогда не способствуют снижению цен. Да, если в мире начинаются торговые войны, начинается повышение пошлин, то ну, все товары, в принципе, дорожают везде. Беларусь не исключение. Мы очень много импортируем. У нас на импорт составляет, по-моему, 60% ВВП. И, ну, это не только потребительские товары, это еще и то, что называется инвестиционными товарами. Это там, ну, какие-то там станки, какое-то оборудование, какая-то комплектация, которая сейчас в основном из Китая, правда, идет. Вот, то есть, и, ну, вот эти инвестиционных товаров, подорожание, оно же отобьется на подорожании, собственно, белорусских товаров, которые производятся вот на этих станках и из этих комплектующих. Там оно отобьется не сразу, а там с лагом 3-6 месяцев, но тем не менее отобьется. А рост цен на потребительский импорт, ну, мы, конечно, почувствуем сразу. Вот. И Да, вот довольно уже и сильно. красовиком, И особенно учитывая, да, ну, если это будет, да, если вот начинается торговая война, и цены начинают расти, я хотел бы уточнить, да, то есть это не обязательно, это такой Ну, паміж Китаем і чорний США лебедь, если- можна, вона цяпер ідзе. Вот. На вот у гэтай хвіліны. Так, уже 145, колькі там процентаў мыта? Яшчэ адную тэму, якую Ну да, хацелі да. закрануць таксама, спадар Андрэй, з вами часам беларусы укараняюцца на новых месцах, і вось летась нашыя суграмадзяне купілі ў Польшы каля 3000 кватэраў, гэта на 60% больш, чым у 2023 годзе, і паводле колькасці набытага жытла беларусы саступаюць толькі украінцам. Агулам летась замежнікі купілі ў Польшы больш за 17 000 кватэраў. Найчасцей нерухомасць набываюць менавіта фізічныя асобы. Самы папулярны горад – Варшава. На другім месцы – Кракаў, потым ідуць Вроцлаў, Лодзь, Познань, Гданьск, Гожаў, Великапольскі і Шчэцін. Сярэдняя плошча набытай замежнікамі ў Польшы кватэры складае 58 квадратных метраў. Паводле экспертаў у галіне нерухомасці, рост цікавасці замежнікаў да набыцця жытла ў Польшы выкліканы геапалітычнымі умовамі і спрыяльнай сітуацыяй у краіне. Апрача таго, кошт жыцця ў Польшы ніжэйшы за заходнюю Еўропу. Так, ну я, шчыра кажучы, парадаваўся за эту інфармацыю, што беларусы далі рады прыехаць на новае месца ў родную краіну і адразу купіць кватэру. Адкуль, па-першае, грошы, так і ці не ёсць, это ж, імаверна, так і ёсць, што фактычна это вывад грошай з Беларусі ў суседнюю краіны, так, бо людзі едуць, там прадаюць свае, напрыклад, кватэры ў Беларусі, хаця цяпер это ўжо забаронена, але нейкія ж сродкі яны маюць. У вас ёсць разуменне, адкуль такія лічбы? Ну, смотрите, хорошо, давайте про 60%, просто про 60%, да. Ну, тут я должен сказать, что я вообще абсолютно не специалист по рынку недвижимости, не разбираюсь в рынке недвижимости, особенно рынке недвижимости в Польше. Это гипотеза дилетанта. Ну, я стараюсь придерживаться принципов бритвы Оккама, да, не умножать сущностей. Ну, и поэтому есть простое объяснение. Был большой всплеск переезда белорусов там, в 2021 году, в 2022 году. Люди переехали, они обживаются на новом месте. Кто-то из них понимает, что он не скоро вернется в Беларусь, он не сможет скоро вернуться в Беларусь. Кто-то нашел работу, заработал денег, кто-то получил вот, документы, позволяющие ему проживать. Да, и это как раз нормально. Вот этот рост 60%, который произошел в прошлом году, это как раз нормально, учитывая, что был большой приток белорусов в 2021 году. Ну, просто людям нужно время, иммигрантам, чтобы обжиться на новом месте. То есть это моя гипотеза, откуда взялись эти цифры вот этого резкого прироста, да.
Но если говорить про деньги, ну, то есть не является ли это оттоком, выводом денег, ну, строго говоря, там, ну да, наверное, является. Там, если даже вы выводите в кармане $100, вы все равно выводите деньги из страны. Вот. Но я бы не называл это выводом капиталов. Вот в смысле не называл бы это признаком вывода капиталов. Господин Потому что, Андрей. вывод капиталов это Так. все... Что? Так, Да, мы это зразумелі. более... Я прошу прабачэння. Более серьезный фильм. Да, больш сур'ёзна. Просто у нас сказалі, 1 хвіліна застаецца на размову з вами. Я хочу задаць это пытанне, як урад рыхтуецца да вось гэтага маштабнага крызісу, который так цяпер вот накрывае вот эту прамысловасць беларускую, так, это інфляцыйны ціск. Ці вы бачыце з боку Турчына нейкія рэальныя дзеянні механізмы? Ну, я бы сказал, что не со стороны Турчина. Ну, во-первых, на самом деле, да, они готовятся традиционными методами, они готовятся к мобилизации экономики, мобилизации банков, и об этом много раз говорил Головченко, и об этом говорил Лукашенко тоже. Вот. Второе, что они делают, они просят денег у России. Ну, в смысле, они просят дешевую нефть, они просят какие-то льготы дополнительные, да, это второй элемент подготовки. Ну и третий, самый традиционный, Лукашенко издал директиву о повышении исполнительской дисциплины. Вот, я думаю, что это нас и уратуе ад крызісу. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі вам. Дзякуй вялікі за гэтую цікавую размову. Андрэй Махоўскі, эканамічны аглядальнік, YouTube-канал «Беларусы рынок» быў з намі на відэасувязі. Гаспадарства, калі для вас гэта бяспечна, ставце ўпадабанні і пакідайце каментары пад нашай трансляцыяй у YouTube. Зазірайце таксама на наш тэлеграм-канал праз QR-код на вашых маніторах, а ўжо зараз агляд матэрыялаў з нашых соцсетак. Белсат онлайн. Як беларуская кніга «Па што ідзеш воўча» скарыла замежнікаў. Пра гэта ў эфіры праграмы «Раніца на Белсаце» распавяла яе аўтарка, пісьменніца Святлана Курс. Дарэчы, «Раніца на Белсаце» выходзіць у суботы і нядзелі. Сярод гасцей праграмы шмат нашых цікавых і знакамітых сучаснікаў. Захочам далучацца. Поўную ж версію інтэрв'ю са Святланай Курс можна паглядзець на YouTube-канале «Белсат Лайф». Я думаю тым, што гэтая кніга не ўдае, што чалавек і што свет лепшы ці горшая, чым яны ёсць на самой справе. Людзям заўсёды падабаецца не столькі сутнасць, колькі прапорцыя. У кнізе павінна быць правільная прапорцыя. Не залізваць чалавеку раны, не сыпаць соль на гэтыя раны. Чалавек і так жыве ў гэтым падолі слёз прыўкрасным і пекным, а таму трэба да чалавека звяртацца як да роўнай сабе асобы. Гэта мой рэцэпт. Я не ведаю, ці ён спраўджваецца ці не, але прынамсі мне з гэтым рэцэптам спакойна жывецца і пішацца. Міністр замежных спраў Польшы Радослаў Сікорскі хоча яшчэ эфектыўней супрацьстаяць расійскай прапагандзе. У эфіры нашага каналу ён распавёў, што збіраецца павялічыць падтрыманне незалежных медыяпраектаў, а таксама заахвоціць еўразвяз да больш актыўнага змагання з гібрыднымі інфармацыйнымі атакамі. Цалкам інтэрв'ю з Радославам Сікорскім глядзіце на YouTube-канале Белсату. Расія на гэтыя рэчы выдаткоўвае мільярды. Менавіта. І як тут паглыбіць, падтрымаць працу гэтых трох усходніх рэдакцый? Які план? Я размаўляў пра гэта між іншым з кіраўніцтвам TVP World. Тое, што ёсць 3 рэдакцыі, гэта вельмі добра, і сродкі не паменшыліся. Я буду старацца, каб іх было больш. Так як мы стараемся, каб еўрапейскі звяз дапамог Польшчы забяспечыць вонкавую мяжу еўразвязу, гэтак жа і гэта місія, з якой вся Еўропа павінна быць салідарная з Польшчай, бо гэта не толькі інтарэс Польшчы, а ўсяго еўразвязу. Кожная цацка беларускі Кацярыны Еўдакімавай унікальны персанаж. Цацкі вандруюць з ёй па свеце. Іх куплялі нават у Сінгапуры. Пасля вымушанай эміграцыі з Беларусі Кацярына працягвае займацца улюблёнай справай і шукае сваю нішу на новым месцы. Цалкам сюжэт пра беларускую майстрыху глядзіце ў праграме «Раніца» з Белсатом на YouTube-канале «Белсат Лайф». Эти персонажи все придумаешь, а кто это, а как это? А там чуть ли не сам на коне проскачешь потом, если там лошадку, например, на палочке делаешь. Я такой, наверное, художник широкого спектра и цикла. Я не могу сказать, что я там только кукольник или только акварелистка.
или там, я не знаю, там, мастер деревянных игрушек. Нет, это все по-разному, это все интересно, это все пытливо. Мне пишут мамы, у которых уже, например, 3-й ребенок, и он еще играется теми пирамидками, теми какими-то сортерами, которые она когда-то покупала еще, когда я только начинала. Калінкавіцкі строй называюць квінтэсэнцыяй тэкстыльнага мастацтва і гімнам таленту беларускіх жанчын, а яшчэ это адно з самых багата аздобленых убранняў. Уласна таму не менш важныя за сам строй і элементы яго аздаблення. Напрыклад, гузік. Як зрабіць яго з дапамогай адных толькі іголкі і ніткі? Дзеля таго, каб пачаць рабіць гузік, мне спатрэбіцца ніткі. Пажадана, каб яны былі ўжо не зусім тонкія, бо працы будзе болей. І альбо асадка, альбо аловак. Першая справа, якую я раблю, я бяру нітку і проста накручваю яе на нейкую палачку, аловачак, асадачку, ці нават пензлік. Мне падаецца, што вось падобна кшталту накруткі будзе дастаткова. Гаспадарства, дзякуем за тое, што галасавалі на нашым YouTube-канале. Якая ідэя яднае беларусаў? Чарка і шкварка 15%, моя хата з краю 20%, абы не было вайны 42% і дранікі без мукі 23%. Пацыфізм перамог. На гэтым у нас усё. Бадай, калегі, калі вам бяспечна і вы яшчэ не зрабілі гэтага, калі ласка, адзначце гэтае відэа лайкам. Дзякуем за вашу увагу. Да наступнай сустрэчы.